У Берасце прыбыў першы эшелон з расійскімі вайскоўцамі, якія маюць узяць удзел у сумесных стратэгічных беларуска-расійскіх вучэннях «Захад 2021». Самыя манеўры маюць адбыцца з 10 па 16 верасня на палігонах абедзвюх краінаў. Гэта праграма «Белсат Зум». Мяне завуць Віталь Бабін. І вось што вас чакае ў бліжэйшыя 40 хвілін у нашым выданні. Сустрэча з Мэдлін Олбрайт ды ўдзел у адкрыцці двухпартыйнага беларускага кокусу ў Кангрэсе ЗША. Я вельмі цешуся, што магу падтрымаць Святлану Ціханоўскую. Яна з'яўляецца сапраўдным героем. Працягваем сачыць за візітам Святланы Ціханоўскай у Вашынгтон. Мы приехали сюда не за фотографиями с президентом, мы приехали сюда за каким-то конкретным результатом. Новая канстытуцыя і вучэнні «Захад 2021». Российские вооруженные силы могут быть втянуты в какой-то приграничный конфликт. То, что мы видим сейчас на линии границы с Литвой. Стрельба, использование людей, человека для того, чтобы решать свои личные амбиции. А мы працягваем сачыць за насычаным візітам Святланы Ціханоўскай у ЗША, дзе яе лічаць пераможцам на мінулых прэзідэнцкіх выбарах. На месцы працуе наш журналіст Сяргей Падсасонны, які падасць спадарству самую апошнюю і актуальную інфармацыю. Пакуль Еўропа спала, у Вашынгтоне, спадарства, адбылося ўрачыстае адкрыццё беларускага кокусу «Сябры Беларусі». Гэта група кангрэсменаў, якія будуць займацца выключна беларускімі пытаннямі. Гэта ўрачыстае спатканне было праведзенае амбасадай Літвы у ЗША, дзе прамаўлялі кангрэсмены, якія гаварылі пра тое, што жарты з Лукашэнкам скончыліся, гульні таксама, і трэба ўжо нарэшце паставіць ува ўсім гэтым кропку, і заклікалі яго: «Сыдзі і дай магчымасць проста свабодна жыць людзям». Таксама гучалі падзякі у бок амбасадаркі Літвы у ЗША за краіну, за тое, што робіць беларуская суседка для беларусаў, прымае беларусаў і вырашае шматлікія пытанні. Ну і за гэта, безумоўна, церпіць ад Лукашэнкі, церпіць у прыватнасці, напрыклад, пераправа эмігрантаў. Прамовіла на гэтай урачыстасці і Святлана Ціханоўская, якая казала, што калі вы зазірнеце ў мае вочы, то вы пабачыце там вочы кожнага палітвязня, кожнага беларуса, які сёння цярпіць у краіне і які змагаецца за свабоду. Прамаўляла таксама і Джулі Фішер, амбасадарка ЗША ў Беларусі, якая падкрэсліла, што за час яе дыпламатычнай кар'еры яшчэ не было спаткання і згоды на такім высокім узроўні, як гэта адбываецца цяпер, спадарства. Таксама ў прыватнай размове са спадарыняй Джулі Фішер я запытаўся, што яна думае пра словы Уладзіміра Макея, што нібыта гэта такія вакацыі Святланы Ціханоўскай на рахунак амерыканскіх падаткаплатнікаў. На гэта спадарыня Джулі Фішер толькі усміхнулася і сказала, што тут можна толькі ўспрымаць гэта жартам і ніякім чынам не ўспрымаць гэта сур'ёзна. Яшчэ перад адкрыццём кокуса ў амбасадзе Літвы у дзень Святлана Ціханоўская мела вельмі важная сімвалічную сустрэчу са спадарыняй Мадлен Олбрайт. Гэта першая жанчына дзяржсакратар у ЗША. Яна займала гэтую пасаду у 97-2001 годах. Яна перад гэтым была сталым прадстаўніком ЗША пры ААН, гэта 93-97 год. Гэта вядомы на ўвесь свет палітык, безумоўна, дыпламатка і ў той жа час вельмі станоўчая дзяячка, якая таксама Пагадзілася паразмаўляць з намі, хаця да гэтага нам адмовілі. Я ўсё ж такі вырашыў дачакацца, правёў у гатэльным лобе 2 гадзіны ў чаканні на каментар. Потым нам далі магчымасць задаць адно пытанне, але ўсё ж такі атрымалася задаць, спадарства, хоць і кароткія, але тры пытанні Мадлен Олбрайт. Кажуць, што ейныя брошкі — гэта таксама пэўныя сімвалы ў дыпламатыі. Давайте паглядзім, што значыць брошка у інтэрв'ю з намі, ну і на спатканні Святланы Ціхановскай. Паслухаем Мадлен Олбрайт. Я вельмі цешуся, што магу падтрымаць Святлану Ціхановскую. Яна з'яўляецца сапраўдным героем, бо зрабіла па-сапраўднаму важныя рэчы ў Беларусі і для беларусаў. Яна з'яўляецца таксама сапраўдным сімвалам, аб чым важна казаць паўсюль, каб дапамагчы людзям, якія змушаныя уцякаць з краіны. Мы размаўлялі са Святланай праз Zoom раней, і я вельмі цешуся мець шанец пагаварыць з ёй асабіста і па-сапраўднаму зразумець тут, у ЗША, што яна думае, і атрымаць шэраг адказаў. Я вельмі задаволеная магчымасцю пабачыцца з ёю. Якое менавіта вашае асабістае пасланне беларусам? Well, I think that there is a wonderful future. Я мяркую, што гэта цудоўная будучыня для людзей, якія па-сапраўднаму жадаюць праявіць сябе ў імя дэмакратыі. Як вы ведаеце, я з гэтага рэгіёну, я нараджэнка Прагі, і я бывала мноства разоў у краінах Цэнтральнай і Ўсходняй Еўропы. Усе яны прайшлі праз сваё змаганне, ім спатрэбілася нямала часу да прыходу да свабоды. І пры сусветным падтрыманні, я вельмі за гэта перажываю, мяркую, што беларусы ўжо шмат зрабілі розных рэчаў, паказалі сваю прагу да свабоды, каб мець свой голас. І Святлана дапамагае ў гэтым. And Svetlana is helping in that. Якія шляхі развязання гэтага крызісу вы бачыце? Well, I think that that's something that has to be Я лічу, што ўсё мусіць быць пераадоленае. Мяркую, што часам крызіс узмацняе людзей, якія жадаюць пераменаў у сваёй краіне. Strong people that want to make a difference for the people of their country. Таксама Святлана Ціхановская сустракаецца шэрагам амерыканскіх палітыкаў вось тут, у Капітоліі, і сенатары розных партыяў тут сыходзяцца ў беларускай справе і гавораць абсалютна адным голасам. Варта таксама падкрэсліць, што графік сенатараў вельмі цесны, вельмі напружаны, але ўсё ж такі нам удалося таксама паразмаўляць з адной з сенатарак, якая цудоўна арыентуецца ў беларускім пытанні і якая сустракалася са Святланай Ціхановскай асабіста, потым сустрэлася падчас афіцыйнай сустрэчы у Капітоліі, і нават разам са Святланай Ціхановскай яны з'явіліся у праграме на тэлеканале CNN. Гэта сенатарка Джын Шахін. Давайте таксама паслухаем, што яна казала нам адмыслова для Белсату. Яна згадзілася на 5 хвілін размовы, атрымалася паразмаўляць амаль што 6, хаця асістэнты ўвесь час перапынялі пасля пятай хвіліны і казалі, што ўжо варта заканчваць, але я спрабаваў задаць максімальную колькасць пытанняў і атрымаць хоць неякую канкрэтыку. Мы ў гасцях у спадарыні сенатар Джын Шайхін. Hello, madam senator. Вітаю, спадарня сенатар. Дзякую за ваш час. Не так даўно вы вярнуліся з Усходняй Еўропы, і вы шмат разоў абмяркоўвалі беларускія праблемы. Якія шляхі пераадолення гэтага палітычнага крызісу вы бачыце? Which ways do you see to solve the political crisis? Well, obviously, the Belarusian people have to solve the political crisis themselves. Відавочна, беларускі народ сам мусіць пераадолець гэты палітычны крызіс. Але я спадзяюся, што мы можам зрабіць, Злучаныя Штаты, гэта падтрымаць памкненне тых, хто прагне вызвалення ад апошняга дыктатара ў Еўропе, які супрацоўнічае з Расеяй, ужывае рэпрэсіўныя практыкі ў дачыненні да народу ва ўласнай краіне, кідае людзей у турмы, адмаўляецца пачуць жаданне вярнуць незалежныя выбары і аддаць кантроль над краінай. Тады як мноства назіральнікаў сказалі, што Святлана Ціхановская перамагла ў. перамагла ў выбарах. Таму мы жадаем падтрымліваць беларусаў. Мы жадаем падтрымліваць краіны вакол Беларусі, якія таксама зацікаўленыя ў тым, каб дапамагаць людзям, якія імкнуцца да свабоды. Гэта Літва, Польшча, краіны, якія зрабіліся домам для ўцекачоў, якія пакінулі Беларусь. The countries that are becoming home to refugees who are fleeing Belarus. Мы маглі прачытаць ва ўчорашнім выданні The Washington Journal: гэта крытычны момант для Беларусі. Чаму прэзідэнт Байден не знайшоў часу, каб спаткацца са Святланаю Ціханоўскай у такі крытычны момант? In such critical moment. Well, I can't speak for the president and his schedule. Я не магу адказваць за прэзідэнта і ягоны графік, але магу сказаць, што яна сустрэлася з дзяржаўным сакратаром, а таксама была на іншай сустрэчы, дзе прысутнічалі шэсць нашых сенатараў. Гэтыя перамовы былі вельмі прадуктыўнымі, і яна добра гэта ацаніла. Таму, калі мы думаем, як мы можам дапамагчы, вельмі важным з другога боку з'яўляецца тое, што мы павінны інфармаваць людзей унутры краіны. Мы павінны глядзець, як мы можам падтрымаць Радыё Свабода, якія нясуць праўдзівую інфармацыю пра тое, што адбываецца. Таму што тое, што адбываецца ў Беларусі, сутыкаецца з абмежаваннем, каб трапіць да рэшты свету, на захад. To the West. А што вы думаеце пра такія галасы, што прэзідэнт Байден баіцца Расіі? Biden afraid Russia. President Biden isn't afraid of Russia. Прэзідэнт Байден не баіцца Расіі. Ён паглядаў зверху на Уладзіміра Пуціна і рабіў гэта досыць эфектыўна падчас іх сустрэчы. Ён прыехаў з падтрыманнем трансатлантычнага альянсу, НАТО, Еўразвязу, а Уладзімір Пуцін застаўся сам. А вось цяпер акурат той выклік, які мае Пуцін. Ён падтрымлівае і фінансуе Лукашэнку. А гэта каштуе крыху расійскіх грошай. Беларуская эканоміка знаходзіцца ў вельмі дрэнным стане з прычыны санкцыяў. І я лічу, што Еўразвяз і Злучаныя Штаты мусяць быць з'яднанымі, каб зрабіць гэтыя санкцыі такімі жорсткімі, наколькі гэта магчыма, каб паўплываць на Лукашэнку. Possible to have an impact on Lukashenko. Чаму мы не можам размаўляць пра Беларусь без Расіі? Well, we can, as I talked to the opposition leader yesterday. Мы можам, пра што я ўжо казала Святлане Ціханоўскай раней. Яна ж казала пра тое, чаго патрабуе беларускі народ. І гэта тое, над чым яна працуе, ды спрабуе дамагчыся санкцыяў супраць тых вытворцаў, якія выпускаюць прадукцыю, найбольш значную для дзяржавы. Патрабуе эканамічных санкцыяў, больш інфармавання ўнутры краіны. Яна не гаварыла пра Расею, яна казала пра тое, што мы можам зрабіць, каб падтрымаць Беларусь. І гэта мой інтарэс таксама. To support Belarus, and that's my interest as well. А ці можна змяніць сітуацыю без удзелу Расіі? Without Russia? Well, certainly Russia is going to do, it appears, is going to do everything they can to keep Belarus. На жаль, тое, чым займаецца Расія, гэта ўтрыманне Беларусі ў сферу свайго ўплыву, бо яны вельмі непакояцца, што можа здарыцца ў Еўропе і што здарыцца ў гэтай краіне. Яны бачаць людзей у Беларусі, якія жадаюць свабоды, а таму баяцца, што калі такое магчыма тут, то гэта можа здарыцца і ў Расіі, дзе мы бачылі тысячы людзей на вуліцах таксама. Is afraid of what might happen in Russia, where we've seen thousands of people in the streets as well. Ці Злучаныя Штаты падтрымліваюць змаганне за свабоду ў Беларусі дастаткова? In Belarus enough? Як я сказала, мы павінны рабіць і іншыя рэчы. Санкцыі з'яўляюцца важнымі. Я хачу падкрэсліць, што іншыя краіны з'яўляюцца важнымі. Трэба дапамагаць гэтым краінам, якія даюць прытулак тым людзям, якія змагаліся ў Беларусі. Усё гэта з'яўляецца важным, і мы мусім працаваць разам. Ці можна спадзявацца больш жорсткіх санкцыяў з боку Злучаных Штатаў? Я маю такую надзею. Я лічу, што вельмі важна рабіць усё, што мы можам, каб зрабіць горш для кіравання Лукашэнкі. Якія менавіта санкцыі? Well, as I said, what we heard from Як я ўжо сказала, мы пачулі ад Святланы Ціханоўскай, і яна раней інфармавала міжнародную супольнасць. Эканамічныя сектаральныя санкцыі могуць быць вельмі істотнымі на вытворчасць калію, на іншыя прадукты, якія вырабляюцца ў Беларусі і з'яўляюцца істотнымі для гаспадаркі краіны. Давайте паглядзім, што мы можам зрабіць, пераканацца, што з'яўляецца істотным. What we can do to make sure those are tightened is important. Што вы плануеце як сенатар рабіць для Беларусі? Які ваш план, каб наблізіць вызваленне ў Беларусі? Freedom in Belarus. Well, again, Яшчэ раз, я прымаю апазіцыйную лідарку, слухаю міжнародную супольнасць, дзяржаўны дэпартамент, каб рабіць усё, што я магу, гляджу на развіццё працэсу. Усё гэта з'яўляецца важным, калі мы думаем пра тое, як мы можам падтрымаць людзей. Think about how we support the people. Апроч таго, вельмі важнае ранішняе спатканне Святланы Ціханоўскай з амбасадарамі Еўразвязу, краінаў Еўразвязу, бо былі амбасадары ўсіх краінаў, што паказала таксама сімвалічную значнасць гэтай сустрэчы, тое, што ўсе краіны заходнія гавораць тут адным голасам у справе Беларусі, і таксама да гэтага голасу вельмі станоўча далучаюцца і Злучаныя Штаты. Мы паразмаўлялі са Святланай Ціханоўскай пра першыя вынікі візіту ў ЗША, бо, безумоўна, ужо можна казаць пра такія. Чацвёрты дзень візіта ў Злучаныя Штаты, і ўжо, напэўна, час на нейкія вынікі, бо адбыліся вельмі важныя сустрэчы. Спадарыня Святлана, вітаю, дзякую за гэты час, бо вельмі складана знайсці не то што гадзіну, нават хвіліну, хіба такі графік. Да, вы правы, на самом деле расписание очень плотное, но мы для этого сюда и приехали, чтобы встретиться как с можно большим количеством политиков, дипломатов, официальных представителей и США, поэтому работаем. Дзярждэпартамент, а таксама Белы дом — гэта, ну, абсалютна знакавыя месцы ва ўсім свеце, і беларусы глядзелі на гэтыя сустрэчы з вялікай надзеяй. Ці гэтыя надзеі у вас апраўдаліся? Вы знаете, Беларусь, представители белорусов никогда не принимали в США на таком высоком уровне. И это говорит только о том, как вопрос Беларуси интересен США, как они хотят нам помочь. И сейчас важный этап, когда необходимо координировать действия. Координировать не только белорусов США, но также США и Евросоюза. Потому что только совместными усилиями мы сможем оказать достаточное давление на режим, оказать достаточную поддержку для гражданского общества Беларуси, чтобы прийти к тем изменениям, за которые мы боремся уже больше 350 дней. Таксама і ў Брусэлі, і тут, у Вашынгтоне, неаднаразова я чую галасы пра тое, што так, змены патрэбныя, трэба развязаць гэты палітычны крызіс, але нічога без беларусаў. Пакуль не будзе моцнага, выразнага голасу і дзеянняў самых беларусаў, то ніхто за беларусаў нічога не зробіць. Ну, это на самом деле не так. Возможно, складывается на Западе ощущение, что если нет массовых демонстраций, какие они видели в августе-сентябре, то никаких процессов не происходит. Поэтому с самого начала я рассказываю, каждой встрече я рассказываю о политзаключенных, о их судьбах, о том, в каких условиях они находятся, о том, какие неправомерные суды проводятся над нашими родными, и о том, какие структуры организовываются в стране, о том, что наши рабочие организуются в рабочее движение, чтобы в какой-то момент выйти на общенациональную забастовку. Рассказываю о волонтерах и активистах, о наших великолепных врачах, спортсменах, о том, насколько все смобилизированы и в таких тяжелых условиях, под такими репрессиями все равно продолжают работу. О том, что белорусы, имея очень маленькое окно возможностей внутри страны, все равно продолжают делать все возможное для того, чтобы оказывать давление внутри страны, чтобы не удалось режиму показать, что ситуация стабилизировалась, потому что этого не случилось, и белорусы будут дальше выходить, бороться за свои права и за тех, кто сейчас находится в тюрьме. Вяртаючыся ў Белы дом, адбылося вельмі важнае высокае спатканне з дарадцам прэзідэнта Саліванам, але ўсё ж такі не з'явіўся, як хацелася б многім, прэзідэнт Джо Байден. Расчараванне? На самом деле разочарования нет, потому что мы приехали сюда не за фотографиями с президентом, мы приехали сюда за каким-то конкретным результатом. И так как Джейк Салливан, он является, что ли, Он формирует политическую волю США, он ближайший соратник Джо Байдена, то это практически равнозначно встреча с Джо Байденом. То, что не было самой встречи как таковой, ну ничего, будет в будущем. Вы гаворыце, што прыехалі не за фотаздымкамі, а за канкрэтыкай. А якая канкрэтыка з вуснаў спадара Салівана прагучала? Мы говорили об введении нового пакета санкций со стороны США, о координации этих санкций с Евросоюзом, с Канадой и Великобританией, чтобы усилить этот эффект от санкций и ударить по режиму и его пособникам как можно сильнее. Говорили об увеличении помощи гражданскому обществу, о том, что необходимо помогать и политзаключенным, репрессированным, тем, кто релоцируется. Говорили о средствах массовой информации, которые были абсолютно разгромлены в Беларуси, но продолжают свою работу. Им тоже необходимо оказывать помощь и не только Тутбаю, да, Радио Свободе, но и вновь возникающим средствам массовой информации, как телеграм-каналы, YouTube-каналы, чтобы давать возможность миру о нас слышать. Потому что это стратегия режима, чтобы все уничтожить, чтобы все о нас забыли, но этого не случится. Поэтому и, конечно, говорили о том, что все виновные должны быть наказаны, и чтобы США поддержала инициативу Евросоюза по сбору фактов преступлений, о расследовании их, и США выказала уверенность в том, что они поддержат все наши начинания, все начинания Евросоюза и вместе будут дальше с белорусскими людьми. Акрамя дэкларацыяў, ці гучаць нейкія канкрэтныя тэрміны, напрыклад, што вось праз месяц будуць уведзеныя пэўныя санкцыі, ці там вось гэтыя і гэтыя прадпрыемства закрануць гэтыя санкцыі? Бо як пакуль гэта дэкларацыі падтрымання і дэкларацыі занепакоення, вельмі дыпламатычна. Из этих деклараций будут практические результаты. Дату вам точно сказать не могу, это все-таки прерогатива США, но мы говорили о том, что это нужно сделать как можно быстрее, потому что полумеры, они гораздо хуже. И нужно очень быстрый, резкий, очень сильный ответ. Акрамя Белага дому, вельмі важнае спатканне таксама было ў Капітоліі. Гэта, спадарства, сенатары, якія прыйшлі, і за зачыненымі дзвярыма таксама адбывалася вось гэтая 45-мінутная сустрэча. Ці вы таксама задаволеныя з гэтай сустрэчы? Мы встречались с Сенатом и с верхней и нижней палаты, с представителями, и была очень теплая встреча. Очень они стойко держатся за общие ценности и готовы быть сильным голосом в Сенате США по вопросу Беларуси. И мы знаем, что образовался кокус «Друзья Беларуси» в США. Это впервые случилось, и мы очень этому рады. И это значит, что Беларусь будет на повестке дня в застенках Сената. Ці вы ведаеце, што роўна 28 год таму Станіслаў Шушкевіч быў таксама ў Белым доме? Да, знаю этот факт. И очень печально, что за 28 лет не было выстроено никаких дипломатических отношений с США. И сейчас, на самом деле, в США очень мало знают о Беларуси, и это результат такого плохого менеджмента управления Беларусью, и мы открываем Беларусь заново для США. И, конечно, это очень тяжелый период для нашей страны, но такие отношения нужно устанавливать, нужно их развивать, чтобы в будущем ну, США воспринимали белорусов как друзей, как союзников, как страну для инвестиций. Это начало очень долгих и крепких отношений. Но это все придет после выборов, после демократических перемен. Вось уласна Уладзімір Макей як кіраўнік дыпламатычнага ведомства з агромнай колькасцю людзей, амбасадамі па ўсім свеце працуе столькі гадоў і не дасягнуў такога выніку. У чым сакрэт поспеху кабінету Святланы Ціханоўскай? Бо вы не маеце ані столькі людзей, ані такіх магчымасцей, ані столькі грошай таксама, а робіце такія сустрэчы. Это правда, и, наверное, потому, что все прошлые встречи не были направлены на установление дипломатических связей наших стран. Это, может быть, преследовались какие-то личные цели режима, но никак не были направлены на развитие Беларуси как страны, на установление каких-то ценностей, прав человека в Беларуси. А это очень много значит в странах Запада. Это пустые слова, к сожалению, для режима, но именно вокруг этих ценностей и мы будем строить наши будущие отношения. Яшчэ вельмі важная сустрэча з спадарыняй Самантай Пауэр. Якія дэкларацыі там прагучалі? Саманта Пауэр мы говорили прежде всего о поддержке гражданского общества сейчас, о том, как важна эта помощь, и искали пути решения, каким образом оказывать помощь прежде всего тем людям, которые находятся в Беларуси. И, конечно, мы говорили о будущем нашей страны, о том, что США может последовать примеру Евросоюза. Они приняли всеобъемлющий план помощи для новой Беларуси, и в США можно какую-то разработать программу, подобно этой. И ее очень заинтересовало это предложение. Как-то она очень так остро на это отреагировала. Говорит: «Мы, наверное, такого даже никогда не делали. И это очень здорово, что вы как бы в процессе революции, восстания думаете о будущем». Конечно, думаем. Это наша основная задача — показать альтернативу, что мы хотим строить новую Беларусь, процветающую, где права человека будут уважаться, где человек будет высшей ценностью в стране, а не как сейчас. И я думаю, что в ближайшее время мы получим какой-то фидбэк и будем координировать наши действия по этому направлению. І на гэтым аптымізме паставім пакуль кропку, але гэта зусім не азначае, што візіт скончаны, бо ён толькі-толькі яшчэ пачынаецца і будзе, напэўна, яшчэ шмат цікавых рэчаў. Да, спасибо. Еще вот сегодня утром я только что приехала со встречи всех послов всех 27 европейских стран и посла Евросоюза. Это тоже встреча на очень высоком уровне, наверное, беспрецедентная, и где я рассказала, опять же, о Беларуси, о том, какие процессы сейчас происходят, и получила, опять же, поддержку от послов, что все страны с нами. Они, знаете, как написал один из аналитиков, что европейцы сами себя удивили, когда так быстро приняли секторальные санкции, четвертый пакет санкций. Вот, но это значит, что все борются против диктатуры. И сейчас, так как Беларусь впереди вот этой борьбы, и все готовы оказывать нам эту поддержку и дальше, хотя мы видим, насколько мстителен режим, ситуация с мигрантами, с угрозами Евросоюзу, но все готовы продолжать это, понимая, что это нужно останавливать. Ну, у Менску павінны разумець, што жарты скончыліся таксама і што Еўразвяз гаворыць адным голасам, і Амерыка тут таксама у гэтым голасе займае галоўная пазіцыя. Дзякую, спадарыня Святлана, напэўна, яшчэ не раз будзем размаўляць у часе гэтага візіту. Вялікі дзякуй за ўвагу. Святлана Ціханоўская і першыя асноўныя вынікі візіту, які працягваецца ў Вашынгтоне. Ну і літаральна праз гадзіну Святлана Ціханоўская будзе ў нацыянальных архівах. Гэта месца закрытае для здымкаў, але ўсё ж такі у нас атрымалася атрымаць туды акрэдытацыю, хаця і без святла для камеры. Спадзяюся, што таксама здымкі адтуль будуць, а ўжо пасля абеду некалькі сімвалічных мерапрыемстваў. Святлана Ціханоўская будзе перад помнікам Галадамору. Гэта такі жэст у кірунку нашых суседзяў украінцаў, а таксама будзе каля помніка Тадэуша Касцюшкі у Вашынгтоне. Безумоўна, мы са сваёй камерай таксама будзем прысутнічаць на гэтым мерапрыемстве. Пазней яшчэ чакаецца сустрэча з сенатарам Кардзінам, а пасля гэтага урачыстыя фотаздымкі на фоне вось гэтага будынку, вядомага на ўвесь свет Капітолія. Сяргей Падсасонны, Белсат, Вашынгтон. Гэтую ды іншыя тэмы абмяркуем разам з кіраўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Паўлам Латушкам. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый день. Міністэрства замежных справаў Беларусі ахарактарызавала візіт Святланы Ціханоўскай у ЗША як срэжысаваны спектакль перад камерамі. Вы як былы дыпламат, як яго расцэньваеце, гэты візіт? Я лічу, што кожны міжнародныя кантакты, якія ажыццяўляюць зараз дэмакратычныя сілы з прадстаўнікамі Европы, Злучаных Штатаў Амерыкі, з'яўляецца важнымі. Гэта дае нам магчымасць давесці інфармацыю аб рэальным стане рэчаў у Беларусі і каардынаваць нашы намаганні дзеля таго, каб спыніць той тэрор, які ажыццяўляецца сёння ў нашай краіне. Я ведаю, што вы таксама звярталіся да кангрэсу, да ўраду ЗША з аналітычнай запіскай, каб урад ЗША больш падзейнічаў на Лукашэнку адпаведнымі санкцыямі. Што на гэты момант вядома, ці гэтая запіска, ваш ліст дайшоў да адрасатаў? Да, действительно, Народное антикризисное управление подготовило соответствующее предложение группе друзей Беларуси в Конгрессе США. Мы направили также послу США наши предложения в Госдепартамент. Заключаются они в следующем. Мы понимаем, что Соединенные Штаты Америки могут сыграть ключевую роль в разрешении того внутриполитического, а уже сегодня регионального кризиса, который родился из-за действий узурпатора, удерживающего власть нашей страны. Мы говорим о том, что прежде всего необходимы единовременные, сильные, мощные, решительные шаги, которые могли бы осуществить Соединенные Штаты, сконцентрированные по времени и для того, чтобы содействовать белорусам к переходу к построению нормального государства, государства, соответствующего демократическим правилам и принципам. Мы не говорим о том, что только Соединенные Штаты или Европейский Союз может решить проблемы Беларуси, мы говорим это как важный дополнительный элемент в решении этой задачи. Главное, в чем мы сконцентрировались, это прежде всего возможность использования финансовых инструментов воздействия, а также расширение секторальных санкций. Если мы говорим о финансовых инструментах, мы прежде всего обращаем внимание американских конгрессменов, американских политиков о том, что необходимо ограничить доступ Беларуси к счету Беларуси в Международном валютном фонде. Мы знаем такой прецедент с Венесуэлой, когда Венесуэла претендовала на специальные права заимствования, то бишь на кредитные ресурсы со стороны Международного валютного фонда. Такие ресурсы были выделены, но они не были перечислены правительству Венесуэлы по причине того, что это правительство не признано Европейским Союзом и Соединенными Штатами Америки, которые имеют большинство голосов в Международном валютном фонде. И мы предлагаем осуществить абсолютно идентичный прецедент и в ситуации с Беларусью. Исходя из этого, мы считаем важным исключить из состава управляющих от Беларуси в Международном валютном фонде так называемого главу Нацбанка Калаура и так называемого министра финансов Селиверстова. Следующий шаг, который для нас очень важен, это замораживание корреспондентских счетов белорусских государственных банков в банках Соединенных Штатов Америки, что, безусловно, может оказать существенное влияние на режим. Следующий шаг – это исключить использование платежных систем, таких сетей, как Visa, MasterCard, а также межбанковских платежных систем, которые используются банковскими институтами. Говоря о секторальных санкциях, мы прежде всего говорим о необходимости введения секторальных санкций на поставки древесины за пределы Беларуси. Мы видим тот ужас, который творится с легкими Европы, лесами нашей страны. Очень важным является введение, на наш взгляд, секторальных санкций на суверенный долг Беларуси, невозможность использования на вторичном финансовом рынке ценных бумаг Беларуси. Это очень существенно повлияет на устойчивость финансовой системы. Запрет на межбанковское кредитование, ограничив его только 90 днями. Мы говорим также в том числе и других элементах секторальных санкций. Мы, в принципе, не приводим в этом документе абсолютно весь пакет предложений, понимая, что режим может использоваться с точки зрения обороны своих, защиты своих интересов, но это комплексный документ, подготовленный экономистами Народного антикризисного управления, юридической службой, в том числе с привлечением международных экспертов. Мы говорим также о важности блокировки ухода от санкций, которые осуществляют сейчас государственные компании в связи с принятыми как американскими, так и европейскими санкциями. Мы говорим также об угрозе со стороны Российской Федерации, которая может воспользоваться этой санкционной ситуацией для того, чтобы завладеть государственными активами Беларуси или государственными предприятиями. Фактически мы говорим о возможности введения санкций на Евразийский банк, который кредитует на сегодняшний день режим, используется этот финансовый рычаг на возможные санкции в связи с размещением ценных бумаг Беларуси в банковской системе Российской Федерации на межбанковской валютной бирже в России. То есть это, как вы видите, комплексный документ, который, на наш взгляд, единовременно, мощно в случае введения в действие мог бы очень серьезно повлиять на устойчивость режима Лукашенко в Беларуси. Спадар Павел, Лукашэнка нечакана за апошнія дні пачаў казаць пра дыялог. Прынамсі, тэлеканалу Sky News Arabia ён заявіў, што Арабскія Эміраты маглі б пасярэднікамі быць у дыялоге паміж Менскам і Еўразвязам. Як вы расцэньваеце такія памкненні дыктатара і што за сігналы ён пасылае? Я не идеалист, но вместе с тем я думаю, что он чувствует реальную угрозу экономической устойчивости его режима в Беларуси. Он видит, что санкционная политика нарастает, политическая изоляция имеет абсолютно блокирующий характер. Фактически он завел себя сам в этот угол, в этот тупик. Ведь мы прекрасно помним, что и президент Франции, и канцлер Германии, и ОБСЕ, и Совет Европы, различные лидеры, международные структуры, организации предлагали диалог для того, чтобы найти выход из этой ситуации. Именно Лукашенко отказался от этого диалога. Следующее: обладает ли он соответствующей правосубъектностью для того, чтобы вести диалог? На сегодняшний день он не обладает правосубъектностью, вместе с тем он обладает определенной функциональной субъектностью, то бишь он удерживает насильственно власть и может контролировать определенные процессы в нашей стране, к сожалению. Следующее, что мы должны принять во внимание, что у Европы как раз-таки достаточно правосубъектности, чтобы самой вести этот диалог. Конечно, это будут принимать решения европейцы, но я не думаю, что это та ситуация, когда нам необходимо привлекать Объединенные Арабские Эмираты для того, чтобы разрешить эту ситуацию. Первым шагом для этого диалога, что должен был бы сделать Лукашенко и обязан сделать, это прекратить террор в отношении белорусского народа, прекратить политические преследования, выпустить всех политических заключенных, перестать осуществлять полную зачистку всех гражданских инициатив, то, что мы услышали сегодня. Вот это могло быть условием диалога. Вы знаете, когда-то он сказал: «Я пожму руку последнему предпринимателю». Сегодня он действительно намерен это сделать и в Беларуси. Я не скажу, что как политик хотел бы пожать руку первому и последнему диктатору в Беларуси, Александру Лукашенко, потому что меня бы, наверное, претило ему в принципе подать руку. Но вместе с тем, я думаю, мы дождемся этого момента, когда действительно первый и последний диктатор прекратит существование на территории Беларуси. Диалог, он всегда необходим и возможен, но для того, чтобы он начался, необходимо выполнить условия, которые поставил белорусский народ. Тогда может быть диалог о том, как он уходит от власти. Мы видим проект Конституции, который предложил Лукашенко. Ведь в этом проекте Конституции он как раз-таки не говорит о диалоге. Он вносит проект Конституции, который полностью сохраняет его полномочия, еще более ограничивает возможность осуществления импичмента его с должности Лукашенко. Давайте не будем идеалистами. Если он сохранит свою власть на 4 года, через 4 года он придумает какой-нибудь комментарий Конституционного суда, который даст ему возможность вновь стартовать дважды на выборах. Поэтому этот человек никогда не откажется от власти. Только давление, активность белорусов, только наши совместные усилия, единство может повлиять на то, чтобы изменилась ситуация в стране, и он ушел. Сёння стала вядома, што расійскія вайскоўцы, першы эшалон прыбыў у Берасце для удзелу ў будучых манеўрах, вучэннях стратэгічных «Захад 2021». Спадар Павел, для каго гэтыя манеўры робяцца і хто з іх будзе мець больш карысці, Лукашэнка ці ўсё ж такі Крэмль, на ваш погляд? Ну, во-первых, мы должны понимать, что особая ситуация, когда проходят эти учения, нежели ранее. Поэтому они могут, безусловно, у нас у всех вызывать обеспокоенность. С одной стороны, я хотел бы посмотреть на то, что мы должны предупредить российских партнеров, что они будут проводить учения на территории Беларуси, которую пока еще контролирует, и армию, которую контролирует неадекватный человек. Поэтому российские вооруженные силы могут быть втянуты в какой-то приграничный конфликт, то, что мы видим сейчас на линии границы с Литвой. Стрельба, использование людей, человека для того, чтобы решать свои личные амбиции, политические амбиции. Поэтому я очень опасаюсь такой ситуации. Российские вооруженные силы должны понимать, что они будут взаимодействовать с неадекватным. руководителем Беларуси, который может спровоцировать ситуацию и втянуть российские войска в какой-либо конфликт. Следующее, то, что мы, конечно же, бы не хотели, он заводит тематику также Третьей мировой войны, давайте не будем забывать, он прямо об этом говорит. Он говорил: «Я открою границы, чего я буду держать мигрантов?» Теперь он пытается доказать, что он ни в чем не виноват. Он говорит о Третьей мировой войне, завтра, не дай бог, будет конфликт, но он же все это произносит, и он в последующем это все реализует. Его слова нужно рассматривать достаточно серьезно. Человека неадекватного, но который идет на реализацию именно своих неадекватных планов. Следующий фактор, конечно, мы помним историю с Крымом. Нам бы очень не хотелось, чтобы в ситуации, когда в России будут проходить выборы в Государственную Думу, а в Беларуси, возможно, Лукашенко додумается в этот же день, 17 сентября, провести референдум по Конституции, возможно, какой-либо интеграционный референдум, чтобы на территории Беларуси находились вооруженные силы третьей страны. Это составляет для нас сегодня серьезную политическую угрозу и угрозу нашей суверенитету и независимости. Дзякуй вялікі вам за гэты каментар, за гэту размову. Дзякуй вам вялікі. На гэтым у нас усё. Трымайцеся і заставайцеся з Белсатам.